Дажынкі свята, якое ставіць яскравую кропку ў нялёгкай працы хлебаробаў. Сёлетні фестываль кірмаш працаўнікоў вёскі прымаў Віцебскі і Віцебскі раён. На 2 дні горад над Дзвіной стаў адной пляцоўкай, дзе куды ні кінь вокам сустрэнеш галоўны атрыбут свята колас ці каравай. Дарэчы, над ураджаем 2020 карпатліва працавалі звыш 1000 камбайнераў. У сваё свята дажынкі яны разам з тымі, хто быў задзейнічаны на адвозцы збожжа агранамічнымі службамі, спіс тых, хто ўбіраў хлеб вялікі. Падзякі і ў іх адрас гучалі са сцэны летняга амфітэатра ў Віцебску. Вас объединяет работа на земле во имя достатка и благополучия каждого. Сегодня мы благодарим всех, кто избрал своей профессией самый необходимый для человечества труд. Вы наше богатство, хранители аграрных традиций и мастерства. Ваши успехи имеют огромное значение для развития экономики области, для социальной стабильности в регионе. Желаю вам всем здоровья, счастья, комфорта, уюта в домах. Земля пусть откликается на вашу заботу. Чалавека, які працуе на зямлі, заслужана называюць кармільцам, а аграрную галіну апорай дзяржавы. І нездарма менавіта гэтыя людзі забяспечваюць харчовы дабрабыт нашай краіны. Але чаго гэта каштуе? Сёлетні сельскагаспадарчы год склаўся для аграрыяў лепш за мінулы. І вось складаючая поспеху. Паслядоўна паляпшаецца культура земляробства, вялікая ўвага надаецца работам па догляду за пасевамі, больш адказна кіраўнікі і спецыялісты адносяцца да тэхналогіі апрацоўкі сельскагаспадарчых культур. І як вынік, агульная вага каравая прыдзвіння сёлета склала 1 мільён 77 тысяч тонн збожжа з сярэдняй ураджайнасцю 31,2 цэнтнера з гектара. Адметна, што чацвёртая частка атрыманага хлеба сфарміравана 2 раёнамі, якія пераадолелі 100-тысячную планку. Гэта Аршанскі раён намалаціў 125 тысяч тонн і Віцебскі 118 тысяч тонн. Сваю лепту ўнеслі Талачынскі раён 87 тысяч тонн і Дубровінскі 74. Звыш 60% ураджаю Віцебшчыны, гэта 622 тысячы тонн, сфарміравалі аграпрамысловыя аб'яднанні, створаны ў пачатку 2020 па 70-му указе прэзідэнта краіны. Жніво – гэта своеасаблівая алімпіяда сярод хлебаробаў, скажам адразу, што прайграўшых тут няма. А вось пераможцаў дастаткова. Абсалютныя рэкардсмены сёлетняй уборачнай сямейны экіпаж Александр і Андрэй Камаровы з Аршанскага раёна. Сын з бацькам намалацілі 5252 тоны. З невялікім адрывам ад іх намалот 5000 тонн. У моладзевага дуэта камбайнераў Леаніда Аляксеенкі і Сергея Калбасава з Лепельскага раёна. Стаўку ў рэгіёне сёння робяць не толькі назерневыя, але і назернебабовыя, крыжакветныя культуры. Яны не толькі ідэальныя папярэднікі для каласавых збожжавых, але і асноўная крыніца забеспячэння жывёлагадоўчай галіны танным раслінным бялком. А гэта, у сваю чаргу, залог зніжэння затрат і павелічэння прадуктыўнасці жывёл і птушак. І тут у нас неблагія вынікі. Нашы аграрыі сабралі 90 тысяч тонн зернебабовых, уступіўшы па паказчыках толькі Брэсцкай вобласці. Упершыню ў Віцебскай вобласці з'явіліся экіпажы, якія пераадолелі 1000-ны намалот па ўборцы рапсу. Олег Сушкевіч і Віталь Суманаў з Аршанскага камбіната хлебапрадуктаў, а таксама Андрэй Бяляеў з Віцебскага мясакамбіната. Сама па сабе вытворчасць насення рапсу ў Віцебскай вобласці праходзіць з некаторымі складанасцямі. Нестабільная перазімоўка, практычна штогод маецца гібель. У выніку аграрыі вымушаны страты кампенсаваць яравым рапсам. А гэтая культура даволі затратная, складаная і патрабавальная да тэхналогіі апрацоўкі. І што асабліва складана, доўгі перыяд вегетацыі, уборку ў канцы жніўня, ў верасні, а гэта пік сельскагаспадарчых работ, час дажджоў, расы, туманаў. У выніку страты, невялікая ураджайнасць і высокі сабекошт вытворчасці. Культура, якая можа змяніць сітуацыю ў лепшы бок, па меркаванні спецыялістаў, свірэпіца. Яна менш патрабавальная да глебы, да тэхналогіі апрацоўкі. У ліку пераваг хутка спеласць. Уборка яе пачынаецца ўжо ў чэрвені, пасля чаго свабодныя плошчы можна выкарыстоўваць паўторна, засеяць і сабраць новы ўраджай.
Апошнія гады гэтая культура рэкамендуецца аграрыям не толькі як ранні высокабялковы зялёны корм для жывёл, але высокарэнтабельная культура для вытворчасці алея насення. А таму тут сельгасарганізацыі, якія па розных прычынах не ў стане забяспечыць належную тэхналогію апрацоўкі рапсу і атрымаць 20-30 і больш цэнтнераў з гектара, павінны займацца менш патрабавальнай і больш высокадаходнай культурай – свірэпіцай. Адна з важнейшых аграрных дамінант на бліжэйшы час зарабіць сучаснай галіну, павысіць яе імідж, укараніць прынцыпова новыя падыходы ў гаспадаранні, шырэй распаўсюдзіць вопыт паспяховых арганізацый. Аграрыям трэба рабіць упор на павелічэнне вытворчасці працы і раслінаводства праз прымяненне сучаснай высокавытворчай тэхнікі. Паступова гаспадаркі вобласці набываюць магутныя энерганасычаныя трактары, зерні, кормаўборачныя камбайны. Неабходна забяспечыць сур'ёзнае тэхнічнае пераўзбраенне аграпрамысловага комплексу Віцебшчыны як па надзейнасці, так і па функцыянальнасці. Гэта дазволіць у 2 разы аператыўней і якасней праводзіць увесь комплекс работ і ў канечным выніку адысці ад іх наслаення, які характэрны толькі для паўночнага рэгіёна, забяспечыўшы пры гэтым сур'ёзны прырост прадукцыі раслінаводства з максімальна высокай эфектыўнасцю яе вытворчасці. На станоўчую матывацыю да прафесіі і павышэння яе прэстыжу ўплывае прывабная сістэма матэрыяльнага стымулявання. 2 гады таму скарэкціравалі ў бок павелічэння зарплат у механізатараў, спецыялістаў жывёлагадоўчай галіны. Гэтую работу будуць працягваць, распаўсюджваючы такі падыход і на іншыя катэгорыі сельскіх працаўнікоў. Кожнаму работніку, які зацікаўлены ў канчатковым выніку і павелічэнні паказчыкаў сельгаспрадпрыемства, неабходна даць магчымасць рэальна зарабляць. Новы падыход набывае сістэма падрыхтоўкі кадраў для аграсектара. Першым звяном, якое дае магчымасць сфарміраваць уяўленне пра сельскі ўклад жыцця і азнаёміць з флагманамі вытворчасці, павінны стаць створаныя агракласы. Замацаваць пазіцыі закліканыя профільныя сярэднеспецыяльныя установы і ВНУ, дзе ў 2 разы падоўжана вытворчая практыка, работу падчас якой навучэнцам і студэнтам аплочваюць у поўным аб'ёме. У якасці базы толькі перадавыя гаспадаркі, заказчыкі кадраў для вёскі павінны пашырыць парадак фарміравання каманды прафесіяналаў, у тым ліку шляхам заключэння дамоўленасцяў праз мэтавую падрыхтоўку. Трэба адзначыць, што падчас вучобы мэтавікам прадугледжаны даплаты да стыпендыі. Сярод бонусаў прадастаўленне выпускнікам адтэрміноўкі ад прызыву ў войска, замена тэрміновай службы ў арміі на рэзерв, аказанне грашовай дапамогі на набыццё асабістай гаспадаркі, забеспячэнне жыллём ці кампенсацыя расходаў на яго. Віцебшчына імкнецца стварыць максімальна прывабныя ўмовы для маладых спецыялістаў, як доказ, штогод у рэгіёне павялічваецца працэнт іх прыбыцця і замацавання, і такая падтрымка людзей, якія працуюць на зямлі, будзе працягнута.